Новополоцк падхапіў эстафету культурнай сталіцы Беларусі ад Бабруйска і рыхтуецца з гонарам несці гэтае званне. На працягу года ў Нафтаградзе запланавана больш за 200 мерапрыемстваў. У Віцебскую вобласць рэспубліканская акцыя вяртаецца ў другі раз. У 2010-м статус культурнай сталіцы атрымаў Полацк. Тэму працягне Віктор Праіч. Сёлетні год для Новополацка знакавы. Горад атрымаў званне культурнай сталіцы Беларусі, а яшчэ ў 2018-м яму спаўняецца 60. Яго будавалі як прамысловы цэнтр, аднак сёння Нафтаграду ёсць чым пахваліцца і ў культурнай сферы. 35 калектываў са званнямі народных, заслужаных і ўзорных працуюць у 12 гарадскіх установах культуры і мастацтва. Если мы говорим о культуре, то традиция должна присутствовать в первую очередь, потому что это наше самоопределение как белорусы, национальность. Вот. И я считаю, что этому должно уделяться большое значение и внимание. Усе мерапрыемствы ў культурнай сталіцы накіраваны на дэманстрацыю самабытнай беларускай культуры, яе дасягненняў. Цэнтральнай падзеяй стане маштабная акцыя «Лілея сяброўства». Это акция, которая будет производиться нашими коллективами во взаимодействии с нашими городами, корпоративами. Будем использовать максимально международное сотрудничество в области культуры для того, чтобы популяризировать нашу национальную культуру, для того, чтобы к нам в город приехали наши друзья из Российской Федерации, из других государств, с которыми у нас налажены побратимские отношения, для того, чтобы они показали свои традиции, свою культуру. И, конечно, самое массовое мероприятие, самое, так скажем, апогей будет у нас приурочен к нашему юбилею. Святочныя мерапрыемствы, прымеркаваныя да рэспубліканскай акцыі «Культурная сталіца Беларусі» праходзілі адразу на некалькіх пляцоўках і ў розных фарматах. Гэта і выставы прэзентацый, і выступленні творчых калектываў. Кульмінацыяй стала перадача спецыяльнага сертыфіката мэру Новополацка. По праву этот город может гордиться теми культурными традициями, которые созданы здесь, отношением к культуре, отношением к молодым талантам. Это очень правильное решение об определении в 2018 году культурной столицы Беларуси города Новополоцка. Это действительно знаковое событие не только для Нефтеграда, но и для всего нашего северного региона. Благодаря действительно труду энтузиастов стал центром науки, центром промышленности, центром культуры, центром образования. Статус культурнай сталіцы Беларусі надаецца на год. Дарэчы, за 9гадовую гісторыю існавання гэтага звання Новополацк стаў другім у нашай вобласці, які атрымлівае такое ганаровае і адказнае імя. Віктор Праліч, Александр Петровецкі. Навіны Новополацк.